для ўсіх, ад баха да джазу. Беларуская дзяржаўная філармонія адкрыла серыю канцэртаў для слухачоў з шырокім музычным кругаглядам і эклектычным густам. Абонемент номер 3, які складаецца з трох канцэртаў і аб'ядноўвае пад агульнай назвай музыку розных эпох, вітаў у глядзельнай залі філармоніі самую разнастайную публіку, ад аматараў да знаўцаў, ад рамантыкаў да філосафаў. Ідэя стварэння праграмы належыць дырыжору, заслужанаму артысту Расіі Яўгену Бушкову, які, угледзеўшы агульныя падыходы ў класічнай і джазавай традыцыях, адважыўся прадэманстраваць слухачу пераемнасць музычных эпох. Мне эта тема на самом деле очень интересует. Почему? Потому что я сам вижу очень много общего и невероятно взаимное проникновение между тем стилем импровизации, который был присущ Баху, и тем, во что импровизация превратилась в 20-м и в нынешнее время, в 21 веке. У першы канцэрт абанементнай праграмы ўвайшлі канцэрт рэ-мінор для клавіра з аркестрам Іагана Себастьяна Баха, усходнія карціны Шумана, камерная сюіта номер 2 Вайнберга, вальс, полька, факстрот з джазавай сюіты номер 1 Дмітрыя Шастаковіча і джазавая фантазія на тэму Бах для фортэпіана і струнных Стівена Прусмана. Сам Прусман, амерыканскі кампазітар і піаніст-імправізатар, быў запрошаны ў Беларусь у якасці саліста, а таму асабіста прэзентаваў мінскай публіцы ўласны твор. Гэта фантазія на тэму прозвішча Баха. У гэтай кампазіцыі шмат джазавых элементаў, такіх як свінг, бібап. Таксама там можна знайсці і сляды фугі, а Бах, як вядома, быў бацькам фугі. І тут ёсць маленькая цытата з адной з кантат Баха. Прыхільнікаў класічнай і джазавай музыкі, якія набылі абанемент номер 3, чакаюць яшчэ два запамінальных канцэрта і дзве незабыўныя сустрэчы з выдатнымі выканаўцамі.